У X стагоддзі на правым беразе Свіслачы існавала неўмацаванае паселішча. Каля 985 года за кіламетр ад яго ўзнікла гарадзішча. На мяжы 11-12 стагоддзяў на тэрыторыі правабярэжнага паселішча ўзвялі дзядзінец. Летапіснае паданне прыпісвае заснаванне Заслаўя ў 985-986 гадах князю кіеўскаму Уладзіміру Святаславічу, які перадаў горад сваёй жонцы Рагнедзе Рахвалодаўне і сыну Ізяславу. Пад 1127 годам упершыню згадваецца Ізяслаўскае княства у сувязі з нападам князя кіеўскага Мсціслава Уладзіміровіча на Полатчыну. Бастыённы замак у Заслаўі узвялі князі Глябовічы ў другой палове 16-га, пачатку 17-га стагоддзя на месцы гарадзішча 11-га стагоддзя. Замак – помнік архітэктуры рэнесансу, збудаваны ў традыцыях старажытнай італьянскай фартыфікацыйнай школы. Ён знаходзіўся за 200 метраў на поўнач ад места, у акаймленні з трох бакоў шырокім вадзяным ровам, а з поўначы надзейна прыкрываўся ракой Княгінькай. Дамінантай замка была ўваходная вежа кальвінскага збору, які стаіць амаль пасярод прастакутніка замка. Вежа, як і сам збор, мела абарончыя функцыі. На 6 яе паверхах існавалі баявыя байніцы. У 1577 годзе уладальнік Заслаўя князь Ян Глябовіч распачаў будаванне збору на тэрыторыі замка. Яшчэ ў 1572 годзе ён запрасіў сюды Сымона Буднага, які надрукаваў тут Біблію ў 1574 годзе. Пры кальвінскім зборы існавала школа, дзе маглі навучацца дзеці розных станаў. У 1628 годзе кашталян віленскі Мікалай Глябовіч перадаў збор каталікам, якія пераасвяцілі яго пад касцёл святога Міхала Арханёла. Кальвінскі збор з'яўляецца аднім з найбольш выразных помнікаў архітэктуры рэнесансу Вялікага княства Літоўскага з рысамі абарончага дойлідства. Асаблівасцю помніка ёсць таксама адсутнасць алтарнай апсіды. Гэта прастакутная ў плане базіліка, каталікон якой мае даволі прысадзісты выгляд. Тоўстыя сцены збору заканчваюцца высокім аркатурным пасам, у якім раней існавалі байніцы. Перад каталіконам узвышаецца 30-метровая вежа з 6 ярусамі. Пачаткова збор не меў вежы, яе дабудавалі крыху пазней. У 1627 годзе у Заслаўі збудавалі першы драўляны касцёл, а ў 1774 годзе з фундацыі тагачаснага ўладальніка паселішча падканцлера Антонія Пжаздзецкага пачалося будаванне мураванага касцёла, які асвяцілі 8 верасня 1779 года. Паводле адной з версій, аўтарам праекта быў Карлас Пампані, які працаваў у Заслаўі і, у прыватнасці, узвёў палац Пжаздзецкіх. Касцёл – помнік архітэктуры віленскага барока, аднанефная базіліка з паўкруглай апсідай і 2 сакрыстыямі. Галоўныя бакавыя фасады падзяляюцца гарызантальным поясам на 2 паверхі. У выніку перабудовы пад царкву хвалепадобны барочны шчыт замянілі на невысокую вежу-званіцу, а над асноўным аб'ёмам узвялі вялікі сферычны купал. Сцены касцёла дасягаюць таўшчыні 2 метраў, таму ўнутраны аб'ём вельмі невялікі. Пад касцёлам месцяцца скляпенні, у якіх у 1860-1870 гадах стварылі царкву. У 1833 годзе расійскія ўлады ліквідавалі кляштар дамініканаў. Пасля Полацкага сабору 1839 года было ліквідавана уніяцтва, а храм збору быў перададзены рускай царкве. За ўдзел у нацыянальна-вызваленчым паўстанні 1863-1864 гадоў расійскія ўлады канфіскавалі Заслаўе ў яго гаспадароў прушынскіх, праз што касцёл быў спачатку закрыты, а ў 1868 годзе пераасвечаны пад царкву Раства Багародзіцы ўрадавага сінода. У 1874-1878 гадах інтэр'ер і фасад знявечылі маскоўскай перабудовай,
паводле праекта губернскага архітэктара Іванова, на што расійскія ўлады выдзелілі 7000 рублёў. 25 сакавіка 1918 года, згодна з 3-й устаўной граматай, Заслаўе абвяшчалася часткай Беларускай Народнай Рэспублікі. Жыхары мястэчка і воласці нават атрымалі пасведчанне Народнага сакратарыята БНР. 1 студзеня 1919 года, у адпаведнасці з пастановай першага з'езда бальшавікоў Беларусі, Заслаўе ўвайшло ў склад Беларускай ССР. У 1919-1920 гадах мястэчка было падчасовай польскай адміністрацыяй, але, згодна з Рыжскай мірнай дамовай, у 1921 годзе Заслаўе засталося ў БССР. У Другую сусветную вайну абодва храмы атрымалі моцнае пашкоджанне. Яны былі вернутыя вернікам толькі пасля развалу СССР.